31 снежня традыцыйна сустракаем Новы год разам з Белсатам. А 19-й падсумуем самыя важныя падзеі года ў інфармацыйных выданнях «Вот так», «Аб'ектыў» і «Белсат Зум». Далей у «Шчыра кажучы» спраўдзем на дэтэктары хлусні мегапазітыўнага Змітра Ясяневіча. У спецыяльным выданні «Вусоў з Карыны» згуляем са знакамітымі гасцямі ў святочную віктарыну. Будзе збівальна з ног, будзе інтрыгоўна. Пазней атрымаем добры настрой разам з камандою «Хайдак ТВ». Будзе Дед Мороз, будуць загадкі, будуць разгадкі і будзе фаерверк. А яшчэ суперстар прыедзе да нас. Адкаркуем шампанскае пад святочны канцэрт і паслухаем навагодні зварот Святланы Ціханаўскай. Працягваем святкаваць і паспяваем разам з гасцямі праграмы «Мова на нова». І пасля пацешымся навагоднім настроем з найлепшым ад Белсату. Адсвяткуем Новы год разам. Заставайцеся з Белсатам.